Пробачте. Вітаю всіх. Да уж. Знову вітанки-привітанки. Короче, ми протягуємо Ні на Куні 2. Revenant Kingdom. Вось, мы уже на 6-й главе. У нас тут буде подорожжя у новое... Не. Новое королевство, мені подається, починається. Так. Так, а стрим-то є або ні? Стрим іде? Добре. Угу, нам треба полепшити корабель, щоб доплити до нового королівства. Добре. Сюди. Сюди. Так. Угу. Не думаю, що прям треба. Лепі зброю полепшить. Три з половою тисячі. Вот и так. Угу. Треба это поподавати, мені нема грошей. No.
Ну, пойдем сюда. Это штосьці новае або старое? Лученько. That's the end of that! We will win this! We have to! This should work! Промашлюся. Ненавмисно. Now! Forward! Який то лось? А, так, то лось. Віншую. Дякую велике, до речі, за те, що ти лось. Now! Forward! Don't let them get away! Charge! А лось перетвориться на кого?
торпеда. Ну, добре, коли гэта так. Або, мабуть, не іменно торпеда. Forward! For the square! Now! Forward! Follow my lead. Charge! Я не ведаю, чым гэта было. Не пытайся. Don't let them get away! Stay strong! Oh my! Advance! We can't afford to lose! This should work! We can't afford to lose! Charge! On the square! Ні. Don't let them get away! This ain't good! Collie! Що? Ну, я не могу быть в двух местах одночасово. Ладно, идем грындить. Тады. Ready for this? Мабуть, тут назбирались гроші. Так, давай.
хорошие. И IQ. Мгм. Давайте сюди поглядім, а тут сайди ніякі будуть. Каб знову гроші не збирались. Хотя, мабуть, нам більш грошей не потрібні, почекайте. Вітаю, Потато. Hey there. I need your help. Oh, All right. Yes. all right. Farewell. Farewell. Що? Як я? Я намагаюсь очунять, карацей. Не ведаю. Атрымліваецца так сабе. О. Пачакайце, у Гідраполісе ж сайдоў зараз можа быць багата. А кэш прэзідэнта? Зараз. Ну, да, тут нельга. Можна на галоўнай мапе. Так, я тут бачу багата сайт-квестоў. All right. Excuse me. Huh? Crikey! So, Ну, зараз я толькі там всякие пакетики, там супраць хваробы. Ну, не моцныя, так. Ну, і таблетки ўжо амаль не п'ю. Вось. О, дарэчы, я ж магу вось так зрабіць. Не.
Вось прэзідэнт. Бачыце? Вось гэта ён. Яйкамі хваробу не выкатваеш, не ведаю як. Мгм. Welcome. What will it be today? Please come again. Ну так. Вось кашляю. Yes. Страціў голас вось чувак. Ну так, згодна. Пракарыстацца. Тут якосьці русалачка адбываецца, то бок скралі голас у гэтай амфібіі. Так. Hey there. Thanks. Yeah. Good day to you. Boosh! Get it! What? Here. У іх кончылись, для іх найлепшай стравы у іх скончылись інгрэдыенты. І зараз мы будзем іх шукаць, каб нам зрабілі супер-пупер страву. Excuse me. Huh? What? Ah. Так я нішто на платыну не праходзіла на дадзены момант. Я намагалась прайсці на платыну. А не, я толькі Кену прайшла на платыну на канале і ўсё. А так я намагалась прайсці на платыну Ласт Гардена, но там не атрымалась. Мы будзем, магчыма,
у сакавіку. Яшчэ адзін ран рабіць Last Garden. Ну, або там на гэтых, на канікулах зімовых. У сэнсе сайт-квесты абавязковыя. Тут не, но тут я зараз не дапампованая, і каб не ісці, не грындзіць, я лепей зараз тут па сайдам прайдусь. Чым бегаць. Чым бегаць, просто мобаў біць. Так, я збірала, но я не паспела там. Як гэта? Я там або я памерла, або яшчэ штосьці. А там трэба было без смярцей. А дзе гэта? Дзе гэты сайт-квест? Crikey! Hey! What? Yeah. What the flip? Яму трэба гэтая рыба, якая атрутай фігачыць. Няма у меня такой. Я хотела гэтага Death Stranding на платину праходзіць, но там не атрымалась, там трэба вельмі доўга сядзець. Ну, не вельмі доўга сядзець, там именно хадзіць у гэтыя паходы. Засталося доўгія. Oh, Flip it, Ekman! Enigma! yeah. What? Ой, боже мой. Угу. Так. Тан-та-тан. Так, а
Что у вас тут? Hey there. Нічого. Я читаю, но я зараз читаю такой основний сенс. Ось. Mm-hmm. Oh. Так, що їй треба? Койфіш? Катіфіш. Де я її знайду? Thank you. Угу. Welcome. О. Do you require anything else? Come again. А Катіфіш тут була? По-моєму, ні. Welcome. Не Do було. you require anything else? Come again. Так. Тоді квести. 5 scare vehicles. А у меня... Ладно, по-моему, у меня 3. Welcome. Do you require anything else? Come again. Мгм. Та, та, та. All right. Sure. Yeah. Flip it, Ekman! Корал, який отручує йому зараз треба. О. Єсть. Hello. Yeah. Hey. Угу. Морская вось гэтая фігня такая шоўкавая, што яе можна выкарыстоўваць
як шовк, як шарф. Ось, тримай. Угу. Так, виконано. Ой. Угу. Well, Hey there. Так, все, мы зарабили, где мы можем заапгрейдить корабель. Thank you. Huh? Наукове королівство побудоване на науці. Ще одне королівство з проблемами, там якісь політичні нестабільності відбуваються. Окей. Так, это ж мое королевство. Ты шо? Давайте. А что? Уплыва не хапает. Ладно.
98%, 99%. Зараз почекаємо. О, тут виконалось. Окей. Давайте за вось гэтых тады палепшым. Мабыць, вогненных яшчэ, або гэтых. 124. Десятый ўзровень. Так, ну давайте гэтых, магчыма. Не, гэтых. Угу. Ой, можна было новых яшчэ прыгатаваць. Ладно. Тебе меняем на вось тебе. Так. О. Добрая зброя нейкая.
Come to do some shopping, eh? What else can I do? I'll be seeing you Нічого again then. цікавого. Все, туди. По сюжеті. Мгм. Ага. Так, а як я ще раз туди потрапить? Хм. М. А що тут? А як ще? Ніяк, ладно. You ready for this? Ой. Угу. Згодна. Про гарабатку. Show me your power! Ні.
Магчыма. I'm counting on you. Так. Треба заховатися, тому що я зараз помру. Не, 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 не. Не, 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 не. Валим. Так, що сюди? Ура! Кропка в астралах, это добро. М. Як туди? З того боку. Угу. Окей. 53 уровень. 42. Ну, пошли на 42. You ready for this? Evan, I'm sorry. Judgment is nigh! Show me your power! Help me, Trevor! Evan! This ends now! Spirits! This ends now! Help me, Trevor! Який жах. Я буду після кожного файту
Після кожної бойки заховуватися. Come on! Evan! Ethan, I'm sorry. Spirit! Roland! Show me your power! Show me your power! Мгм. Evan! Roland! Help me, friend! Spirits, rise! Show me your power! Help me, friend! Ай, ну. Show me your power! Конечно, зараз супер крисятничаю, но мне все равно. Spirits, help me, friends! Your judgment is nigh! Spirits, Да. Так, мне головне до города зараз. Так. Не отказываем.
Що тут за сюжет? Flippin' Rora! Oh my! Hey! Я чую, што штосьці пачынаецца зараз. Што пачынаецца? Ты жартуеш? Ты што, навіны не глядзеў? О май гад. Супольнасць антивектара будзе дэманстрацыю праводзіць. Wow. Сапраўды супраць прэзідэнта? Yeah. Так, наверху, на пасадачнай плашадке. Я чую гэта. Ну, пойдём, паглядзім. О, так трэба. Пратэст, га? Ну, тады спадзяюся, што гісторыі пра тое, што тут людзі незадаволеныя, былі праўдай. Ну, тады пойдзем самі, магчыма, паглядзім, што там адбываецца. І заўсёды пагаджаўся з кампаніяй, ну, з кіраўніцтвам. Но зараз ужо цяжэй і цяжэй гэта рабіць. Людзі раздзяліліся на про і супрацьвектарныя лагеры. Но я думаю, што ўсё не так чорна-бела. Окей. Excuse me. Так. Ну, наверх нам трэба. Гэта многапавярховый горад. Hey! Yeah. Тут у іх якийсь реактор ядерний єсть. А, Вектор гэта імя прэзідэнта. Прэзідэнт Вектор заўсёды. Карацей, вельмі працоўны, вельмі чалавек навукі, як я зразумела. Час настаў, Бракен. Добра. Давай тады падзякуем усіх, хто прыйшоў. Huh? А вы яшчэ хто? Мы вас тут раней не бачылі. Listen. Прабачце, но тут зараз будзе небяспечна. Вам лепей сысці. Ну, мы спадзяваліся сустрэцца з прэзідэнтам Вектарам. Што тут адбываецца? Сустрэцца з прэзідэнтам? Я не думаю, што гэта зараз адбудзецца. Ва ўсялякім выпадку я Бракен Медоуз. Я галоўная інжынерка тут у Broadleaf Industries. Я сабрала зараз тут усіх гэтых людзей, і мы паспрабуем, каб прэзідэнт пачуў тое, што мы гаворым.
Нам трэба да яго дастучацца. Каб прымусіць яго пачуць тое, што працоўнікі вось зараз будуць гаварыць. Golly. Божачкі. Прэзідэнт сам не свой з таго часу, калі мы пачалі распрацоўваць рэактар самаўзабаўляемый рэактар. Ён ні пра чога больш не думае, акрамя яго. Нават пра жыццё жизни сваіх падапечных. Больш чым 20 людзей ужо не загінула, но як это пацяралі сазнанне ад перапрацоўкі. Гэтыя умовы яны непрымальныя. Якой лідар такое зрабіць можа? Эй, Бракен, ён павярнуўся. Так, давайте пачнем. Глядзі. What is that thing? А што гэта за рэч? It appears to be an airship of some sort. Падаецца, паветраны карабль. Паглядзіце на лік на ім. We're ready when you are, Bracken. Just say the word. Усё гатова, Бракен. Скажы, калі. Thanks, Trey. Дзякуй, Трэй. Maybe now you'll listen, Zip. Магчыма, зараз ён нас пачуе, Зіп. For too long, the president has been working us like slaves to get his perpetual fission reactor finished. Доўгі час прэзідэнт працаваў на нас як на рабах, прымушаў нас працаваць як рабоў, каб скончыць гэты рэактар, But we have a message for him. каб We're яго not your пабудаваць. slaves, Zip. Но у нас ёсць паведамленне для яго. Мы не рабы, Зіп. Мы не рабы. We demand workers' rights. We demand fair treatment. Мы патрабуем правоў працоўнікаў, добрых правоў для працоўнікаў. І мы патрабуем таксама чэснага стаўлення да нас. We've had it with being worked half to death. No more reactor. No more overtime. Мы больш не будзем працаваць до смерці. Ніякага больш рэактара, ніякіх больш перапрацовак. Sounds like I'm gonna have to let some people go. Лучше быццам мне трэба будзе адпусціць некаторых людзей. What's that like? Што гэта за свет? Обережно. Now you see what happens to those who defy me. Цяпер вы бачыце, што адбываецца з тымі, хто выходзіць супраць мяне. Муха-ха-ха-ха. Finally decided to make an appearance, huh, Mr. President? Наконец показались, мистер президент. What a disappointment to see you leading this ragtag resistance. You know, I expected better of you, Bracken. Ой, як ты мяне зараз разочаравала. Вось гэтае паўстанне падняла. Я чакаў лепшага ад цябе, Бракен. I expected better of you too. Have you forgotten what we said when we started out?
А цябе я таксама лепшага чакала. Ты забыўся, што ты мне гаворыў, калі мы толькі пачыналі? We promised to make the world a better place, remember? Мы паабяцалі зрабіць гэты свет лепшым месцам, памятаеш? And we will! The perpetual fission reactor will change the world forever! Так мы гэтага і зробім. Гэты рэактар зменіць свет назаўсёды. And the future will be mine to define! І будучыня будзе маёй, каб я яе як это дыктаваў. Even if it means trampling over everybody who helped you make it this far? Нават калі ты пройдзеш па спінам всех, хто тебе дапамог да гэтага дайсці. You used to care about us. You used to be a leader people could trust. Раней ты дбаў пра нас, ты быў лідарам, якому людзі верылі But that's all gone. і давяралі. Now it's progress or nothing, no matter the cost. Цяпер усяго гэтага няма. Цяпер толькі прагрэс або нічога, нягледзячы на кошт. When did you get so broken? Калі ты так зламаўся? I'm the broken one! Я зламаўся, паглядзі на Stuck in the сябе. past, left behind by the march of progress. I don't need you anymore! Затрасла ў мінулым, залішана на абочыне прагрэса, і ты мне больш не патрэбна. Час настаў. Що? Ну, хутка нават яго не трэба было забіваць. Ну, а мутузіць, як мінімум. Это был Долоран. Ой, проклятие, мы спозднились знову. Бракен, нам треба бегчы адсюль. Так, трэба. Што ты робіш, Бастіон? Як ты смееш не падпарадковвацца мне? Do you really think you can stop Ты me? сапраўды думаеш, што ты можаш мяне Let me tell you спыніць? something, friend. Давай тебе кое-што пакажу, Anybody сябар. who stands in my way Усе, хто стаіць на маім шляху, gets atomized! перапіраюцца на атамы. Падаецца, Бастіон сышоў. Бастіон Кінгмейкер гэтага горада, ну, гэтага каралеўства. Я не думаю, што мы сапраўды пабачым істоту самі сваімі вачамі. Hey, Гэй, вы гаворылі, што вы тут, каб пабачыць прэзідэнта Вектара, так? yes. Так, я Эван, кароль Эвермора і новага каралеўства ў Хартлендс.
Я прыйшоў запытаць прэзідэнта Вектара падпісаць пакт з намі і каб вы прыяднались да нашага саюза сяброўскіх нацый. Holy! О, я чула пра вас. Голдпой і Гідраполіс ужо падпісалі, так? І вы хацеце нас таксама далучыць, так? Ну, не трэба вам гаварыць, што зараз не лепшы час для гэтага. Ну, так. Мы бачылі. Калі ён выкарыстоўвае свайго кінгмейкера супраць сваіх жа людзей, можна ўявіць, што ён з намі зробіць. Раней ён быў іншым. Бракен і я, мы заснавалі ўсю гэтую кампанію з ім разам. Мы ведаем яго лепей за ўсіх. Гэты самаўзнавальны рэактар з таго часу, калі ён пачаў працаваць над ім, ён змяніўся неяк. Ведаеш, я быў бы не здзіўлены, калі ўсё гэта справа Далорана. Праца Далорана. Хто і што гэты Далоран? Ён дзіўны чалавек у маске, якой тут ходзіць па каралеўствам і варуе каралеўскія сувязі всех лідараў гэтага свету. Мы толькі што пабачылі, як ён скраў яе ў прэзідэнта Вектара таксама. Ён забруджвае сэрца людзей сваёй жудаснай цемрай, каб ён іх кантраляваў. Я ўпэўнен, што гэта і здарылася з вашым прэзідэнтам. Ты ж што, жартуеш? Тады трэба яму дапамагчы. Дапаможам, відавочна. Я ўпэўнен, што павінен быць шлях, каб павярнуць яго назад да свайго старога сабе. Засноўваючись на тым, што мы пабачылі і пачулі, мне падаецца, што прэзідэнт вельмі сур'ёзна патрапіў пад вельмі сур'ёзны ўплыў Далорана. Каралева Нарэя, хоць яна і вельмі моцная вядзьмарка, была здольна супраціўляцца з цемрай трошкі, каб павярнуцца да свайго розуму. Я нейкім чынам сумняваюся, што у вашым выпадку ўсё будзе так проста. Вітаю, зорка. О, беляшак, прамень сонца, што глядзіць у маё аконца, ты як неба і зямля, тралалэла, тралала. Дзякуй вялікі за такую паэзію. Ты таксама наш промень сонца, павяртайся да стрыму. Вы сказалі, што вы і ваш прэзідэнт раней сябравалі, так, Бракен? Магчыма, мы нагадаем яму пра тыя часы, так? Паспрабуем павярнуць яго да старога сабе, так, гэта можа спрацаваць. Нагадаць яму пра старыя часы? Ну, тады вось гэта можа быць добрым месцам, каб пачаць. Тут усё і пачалось усе тыя гады таму. Мы ўсю нашу працу рабілі вось у наступным пакоі. І ён захаваўся такім жа. Тут можа быць падказка, што нам рабіць далей. Можна мы тут усё глядзім, так, калі ласка. Hey,
змянілася тут? Ну, падаецца і маленькай каморкай, но на весь Бродліф, ну, вся корпорація Бродліф зарадзілася тут. Так, Зіп запісаў кожную хвіліну гэтага, ён быў вельмі як памешаны. Так, гэта была яго ідэя залішыць гэтае месца ў такім стане назаўсёды, каб мы ніколі не забывалі, адкуль мы выйшлі. Сентыментальна. Ну, давайте поглядим, что тут есть. Мемалит. Бракан, я знайшоў гэта. Гэта штосьці важнае? Стары мемалит. Мемаліф. Магчыма, ён застаўся тут з таго часу. А што такое мемалит? Ну, гэта крыштал, праз якой прапускаеш энергію, каб ён запісваў візуальныя дадзеныя. Прабачце. А потым ты свеціш променем праз яго, фокусуеш з лінзай і глядзіш ці дадзеныя, калі захочаш. Ну, простымі словамі, давай з якімі ты запісваеш успаміны. І мы можам паглядзець іх зараз. Ну, тыя, які на гэтым мемаліце, так? Так, давай прайграем і паглядзім, што тут. Hey, Bracken, there's something up with this circuit. Can you take a look? Эй, Бракен, ты штосьці з гэтай схемай можаш паглядзець? Sure, let me see. Yeah, I think you're getting some leakage right about here. Okay, leave it with me and I'll see what I can do. Так, мне падаецца, вось тут вось яно працякае. Застав тут, і я пагляджу, што можна зрабіць. I can't wait to get the crystal battery up and running. This thing's gonna be a game changer for the energy business. Так, было б цудова, дзякуй. Не магу дачакацца, калі запрацуе гэта крыстальная батарэя. Гэта зменіць усю энергетыку. The technology we build here today will make a better tomorrow for everybody. I can feel it. Тэхналогіі, якія мы тут зараз пабудуем, зробяць лепшую будучыню для всех. Я гэта адчуваю. Я таксама. Wow. Гэта калі мы толькі пачыналі. Цудоўна. Пакажам прэзідэнту, каб ён гэта ўспомніў. Так, малюнак лепей за 1000 слоў. Я ўпэўнена, магчыма, яшчэ калі такія ёсць, яны дапамогуць. А мабыць, ёсць у цябе яшчэ мемаліты з таго часу, Бракен? Ну, Зіп быў апантаны тым, каб знішчыць усе кампраментуючыя дадзеныя, або ну, штосьці такое. Калі гэта не штосьці вельмі тэхналагічнае, або звязанае з кампаніяй, калі гэта не было звязанае з кампаніяй, то, магчыма, ён гэта знішчыў, ну і з тэхналогіямі. Ну, я зараз гляджу на базу дадзеных, і, падаецца, 4 мемаліты не знайшлі.
І гэта значыць, што яны дзесьці тут. Калі мы знойдзем іх всех, гэта павінна быць 100% ўжо дастаткова. Ну і яны, мабыць, не так проста ляжаць тут, як гэты. Так, гэта мала магчыма. Ну, у меня есть ідэя, дзе яны могуць быць. Калі яны зніклі, то, магчыма, хтосьці іх загубіў. Так што спачатку мы павінны пайсці туды, дзе больш усяго людзей ёсць, на завод. Ну, добра, пойдзем туды. Дзякую, што дапамагаеце мне. Не сюди. Окей. Узровень бяспекі на 5-м. Бяспека на 5-м узроўні. Толькі аўтарызаваным персаналам можна ісці далей. Пачакайце, я зараз усё зраблю. Вітаю, працаўнікі. Яшчэ адзін добры дзень у карпорацыі Broadleaf. Скажыце, я вызову ліфт. Вось так вось. Фабрика. Угу. И где мы найдем камень у такой великой просторы? Ну, мемолиты подаются маленькими, так? Что значит, люди страчваюць іх вельмі часто. Гэта не добра, калі у іх чутлівыя дадзеныя. Таму я стварыла добрую утыліту, каб сканаваць усё побач і знаходзіць іх. Што? Карацей, яна хакер зараз нам все зробіць. Мы іх хутка побачым. Так, сігнал адтуль ідзе. Уся фабрика зачынена, так што нам трэба будзе спачатку ўключыць бойлеры перад тым, як пайсці далей. Пойдзем.
Так, стоп, а яна ў нас у паці ёсць? Так, ура, тады. Каго бы замяніць? Ну, прабач, Эван. Яна тут самая крутая. Яна яшчэ з пісталетам. Ага. Все, будем за яе бегать. Good luck, Your judgment is nigh! Now's your time to shine. Let's get to work. Яна хілер. Яна хілер. Ой, ну. Well, now. Так, Ага. гэта тое, пра што ты гаварыла. Так, там паравы рухавік. Нам трэба будзе паліва. О, я вас навучу заклинанию. All right. Каб распаливать. Alrighty. Цудовно. А чему я не могу засейвиться? А, потому что сейв тут.
Почекайте. А тут тоді як? Ха. Here goes nothing. Now's your time to shine. Найс. Є. Брутальные боты. А, ні. Мені треба сюди. Так, що там цікаво? Не, она офигенная. Хил, это вельми добро. А тут что? Ну ладно. Ну і який тут жах. Щось якби сам відбулось тут. Хтось тут шукав щось. Ладно. Ще не малі. Не молит. Поглядим. Zip, the launch was a disaster. Everybody hates it. Half the units we shipped have been returned. Зип, запуск был жудасным. Все ненавидят наше створение. Половину юнитов повернули. Что? Чому? Мой дизайн был идеальный. I'm sorry, Zip. This is the end for us, huh? We're finished. Пробач, Зип, ну это конец усього. О, боже, на що нам робить? You're gonna quit whining and start thinking. That's what. This isn't the end. It's the beginning.
Так, хопіць тут слюні жываць, трэба пачынаць думаць. Гэта не канец, гэта пачатак. Someday soon, the world will finally understand my vision. We're not giving up until that day comes. Хутка свет зразумее нашу ідэю, і мы не будзем здавацца, пакуль гэты дзень не прыйдзе. We nearly went under. Right then and there. I can remember sitting up crying all night long. Мы амаль не абанкроцілись тады адразу. Я памятаю, як я начамі тады плакала. It was hard. But nobody did more to get us back on our feet than Zip. He was an inspiration. Гэта было вельмі цяжка, но ніхто не зрабіў больш, чым Зіп, каб павярнуць нас назад у добры стан. Ён быў неверагодны. У гэтым няма ніякага сэнса. Гэтыя паказчыкі, яны нейкія з глузду з'ехаўшыя. Прабачце, сэр, но у гэтым стане гэты прататып, ён проста небяспечны. Не хачу. Гэта чуць з-за бязяпу проста ўсё пачане. Нам трэба скончыць гэты праект і скончыць яго зараз. Мне ўсё роўна, што для гэтага трэба будзе зрабіць. Так, сэр. Ой, галава. Ладно. Мы ніколі не скончым гэту працу, калі я дазволю гэтай мігрэні мяне зараз запаволіць. Ніхто не спыняецца на перапынак. Ні я, ніхто тут. Мы будзем працаваць усю ноч, калі будзе трэба. Alrighty. Так, добренька. Я атрымліваю сігнал з наступнага ўзроўня. Лабараторыя смарт-стыкаў. Ну, пайшлі далей. Пайшлі. Нет. Яны оба померли. Жах якой.
Так, калі зараз закіне далёка назад, то ўсё, на гэтым канец стрыма. Таму што... Не, недалёка. Ладно. Now's your time to shine. I am counting on you all. Alrighty. Тут так само бойлер треба включить. No. Because nothing. Show us what you got. Now's your time to shine.
Угу. I am counting on you all. Now's your time. Аннигиляторная пушка. Show us what you got. Упс. Так, а що зараз? Watch your backs. О, да. Не-не-не. Правильно. Show me your power. Ну, капец, конечно. Зарейсить прям на мне мини-босса. Снова.
Shall we? Show us what you got. No. Нет. Угу. Ні, ну а тут як? Я не розумію. Watch your backs. Ну, я зараз умру. Фигачьте.
Так, только... не будем туда. Спокушательный шлюз. Так. Ура. Сейф, і у нас якраз 2 гадзіны стрыма. Я сёння ўсё яшчэ хворая, так што я не хачу доўга тут сядзець. Ну, не тут сядзець, а гэта цяжка адначасова перакладаць. Вось, трэба ісці адпачываць. Так што на гэтым, я думаю, усё на сёння. Дзякую всем, хто завітаў. Вось. І дабраныч, магчыма. Ну і хто пойдзе зараз у рэйд, то перадайце там прывітанне всем. Вось. Напрыклад, сюды. Неяк так. А я пойду отпочивать. Все. Дякую всем. Па-па.